Вітаю! Рэчы, якія варта ведаць перад тым, як пачаць займацца перакладамі. Гэта тычыцца не толькі перакладу мангі, але і перакладу анімэ, фільмаў, серыялаў, кіно, кніг, гульняў і іншага. Гэта тычыцца выключна пірацкага перакладу. Гэта асноўныя пірацкія прынцыпы, якія варта прытрымлівацца кожнаму перакладчыку. І першы прынцып гэта пераклады робяцца добраахвотна і па жаданні асобы, ніякага прымусу. Самі па сабе пераклады ніхто не прымушае рабіць. Гэта толькі выключна захацелася і зрабілі пераклад. І ўсё. Гэта не з'яўляецца як асноўнай работай. Хаця гэта можа быць як асноўная дзейнасць, но пры гэтым гэта не работа, на якой плоцяць грошы, аплошваюць і ўсё астатняе. Другі прынцып – пераклады распаўсюджваюцца задарма і ў свабодны доступ. І з гэтага пункта ўжо выцякае трэці пункт. Пераклады не прадаюцца, продаж пірацкага забаронены. Але пры гэтым манетызацыя дазваляецца. І больш скажу, яна не проста можна, лепш трэба манетызацыю, але пра манетызацыю я распавяду ўжо як-небудзь у наступным відэа.